Дажыць да дапамогі не атрымалася. У Барысаве мужчына памер у прыёмным пакоі больніцы праз 6 гадзін чакання. Квіток у адзін канец. Афіцыйны Менск рыхтуе бязвіз з Пхеньянам. І голас мігрантаў. У Варшаве адбылася акцыя, прысвечаная легалізацыі замежнікаў. Былі і беларусы. Панядзелак, 24 жніўня, 19 гадзіна, аб'ектыў, я Валер Руселік. Вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Для беларусаў адчыняюцца дзверы ў адну з найбольш закрытых дыктатураў свету. Кіраўнік МЗС Лукашэнкі Максім Рыжанкоў заявіў пра рыхтаванне пагаднення аб бязвізе з Паўночнай Карэяй. Паводле афіцыйнага Менску, гэта стымул турызму і эканамічнага супрацоўніцтва. Незалежныя ж аналітыкі кажуць пра смяротную небяспеку для беларускіх грамадзянаў і гістарычную трагедыю дыпламаты нашай краіны. Падрабязней Зміцер Смак. 130 тысяч чалавек у канцлагерах. Гэта звесткі камісіі ААН. Паводле так званага правіла пакарання 3 пакаленняў за адну палітычную крытыку ў турму адпраўляюць усю сям'ю разам з дзецьмі. Каля 40% зняволеных паміраюць там ад голаду і цяжкой працы. Міністр замежных справаў Беларусі Максім Рыжанкоў падчас свайго адпачынку ў КНДР прыязджаў міма канцэнтрацыйных лагераў і стараўся канцэнтравацца на прыгожым. На самом деле страна очень колоритная, традиционная, интересная. 13 мільёнаў паўночнакарэйцаў цярпяць ад недаедання. Краіна дзесяцігоддзямі змагаецца з голадам, але ў Максіма Рыжанкова праблемаў з харчамі не было. Міністр кажа, што дамовіўся з калегамі зрабіць бязвізавы рэжым і прапануе падарожжа ў КНДР усім беларусам. На адрозненне ад Максіма Рыжанкова, амерыканскі студэнт Ота Уормбер не можа падзяліцца сваімі ўражаннямі. Падчас турыстычнай паездкі ў Паўночную Карэю ён зняў са сцяны гатэлю агітацыйны плакат у якасці сувеніру, за што адправіўся на катаргу. Праз 17 месяцаў здзекаў Пхеньян вярнуў студэнтаў з ЗША у стане незваротнай комы. Каты цалкам знішчылі ягоны мозг, пласкагубцамі знявечылі зубы і дэфармавалі канцавіны. Праз 6 дзён па вяртанні ён памёр. Рэжым Лукашэнкі таксама ў статусе гэтага выгнанніка. Ну і вось, уласна, цяпер Беларусь спрабуюць зарыентаваць туды, на Азію, дзеля таго, каб беларусам з цягам часу сфармаваць вось гэтую азіяцкую ідэнтычнасць. Якраз завяршыўся візіт у Беларусь лідара вайсковай хунты М'янмы, з якой наша краіна таксама дасягнула бязвізу. Але там ідзе грамадзянская вайна, і сябар Лукашэнкі кантралюе толькі 5-ю частку М'янмы. Таму пакуль беларусам прапануюць замяніць Парыж з партрэтам Мона Лізы на Пхеньян з партрэтам Кім Чен Іна. Міжнародныя турагенцтвы раяць фатаграфаваць помнікі мясцовага дыктатара толькі ў поўны рост. Калі выпадкова абрэзаць ногі правадыра ў кадры, гэта прывядзе да допыту ў спецслужбах. Адваротнай хвалі паўночнакарэйскіх турыстаў у Беларусь таксама чакаць не выпадае. Як правіла, у іх няма ні пашпартоў, ні грошаў. А вось у якасці беспраўных працоўных у тэорыі іх могуць прывезці. Вашу страну ждет великое будущее с этим трудолюбивым, дисциплинированным народом. Пакистанцы, якіх Лукашенко хацеў прывезці ў краіну замест беларусаў, што ўцяклі ад ягоных рэпрэсіяў, так і не даехалі. Узбекаў на беларускія фермы прывезлі, але тыя пачалі скардзіцца ў інтэрнэце на нізкі заробак. У паўночных карэйцаў доступу ў інтэрнэт няма. І ўлады ўжо адпраўлялі іх на экспарт як рабсілу. А 7 тысяч паўночнакарэйскіх жаўнераў загінулі за Расію ў вайне з Украінаю. Дарэчы, гэты кірунак Лукашенко спадзяецца аднавіць. Прынамсі, ён так заявіў сваім віншаваннем украінскаму народу з днём незалежнасці, дзе назваў вайну, у якой яго лічаць суўдзельнікам, геапалітычным зрушэннем. Былы палізняволены палітык Мікалай Статкевіч выказаўся больш адкрыта. Зычу вам сілаў выстаяць і захаваць сваю цудоўную краіну дзеля сябе і дзеля ўсіх народаў, якія прагнуць волі. Гадамі ў бетонным турэмным мяшку я прасіў Бога пра гэта. Кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Ціханаўская ў сваім віншаванні нагадала ўкраінцам і пра закладнікаў, якіх трымае Лукашенка. У беларускіх турмах дагэтуль сядзяць людзі за салідарнасць з Украінай і супраціў расійскай агрэсіі. Менавіта ў гандлі палітвязнямі Лукашенко прайграў яшчэ адзін дыпламатычны вектар. Паводле экспертаў, сквапнасць і час гуляюць супраць яго ў перамовах з ЗША. Акно магчымасцяў, на якое спадзяваўся Лукашенко, ўжо ў прынцыпе зачыняецца. Я лічу, што ў амерыканцаў ўжо няма ні часу, ні ідэяў, ні інтарэсу. Размаўляць з Лукашэнкам не хоча і еўразвяз. Згодна з новай дактрынай ім патрэбная незалежная краіна на мяжы з Расіяй. А Лукашенко, на думку ЕЗ, наадварот спрыяе залежнасці Беларусі
Беларусі ад Масквы, нават без віз з Паўночнай Карэі. Гэта просты паўтор працэдуры, зробленай раней Крамлём. Дарэчы, натоўпы расійскіх турыстаў у госці да Кім Чен Ына так і не паехалі. Чыноўнікі скардзяцца на амаль пустыя самалёты. Зміцер Смак, Белсат. Украіна святкуе сваё галоўнае дзяржаўнае свята Дзень незалежнасці. З гэтай нагоды ў Кіеў з візітам прыбыла група замежных лідараў. Сярод гасцей прадстаўнікі Малдовы, Эстоніі, Люксембургу, Вялікай Брытаніі. Салідарнасць, фінансавую і тэхнічнае падтрыманне выказалі і партнёры кааліцыі ахвотнікаў. Дэталі распавёў украінскі прэзідэнт Уладзімір Зяленскі. Гэтак прэзідэнт Францыі Эмануэль Макрон прапанаваў надаць больш увагі ценямоваму флоту Расіі і правесці асобную сустрэчу на гэтую тэму. Прэм'ер-міністр Вялікай Брытаніі Энді Бернэм заявіў, што Лондан пастанавіў падзяліцца з Украінай тэхналогіяй вытворчасці Storm Shadow. Са словаў кіраўніцы Еўракамісіі Урзулі фон дер Ляйен, ухваленыя новыя абаронныя закупы для Украіны на 6,1 мільярдаў еўраў у межах крэдыту еўразвязу на 90 мільярдаў еўраў. Міністр замежных справаў Італіі Антоніо Таяні таксама анансаваў новы пакет дапамогі. Мы працягнем працаваць, каб захаваць максімальны ціск на Маскву, заявіў ён. Ну а прыватная беларуска-эстонская кампанія Талмин Медикап выпускае гемастатык Талмин Бел. Эфектыўны сродак спынення крывацёку ў палявых умовах. Яго атрымліваюць расійскія вайскоўцы са зніжкой, а часам дык і ўвогуле бясплатна. У якасці гуманітарнай дапамогі праз расійскі фонд «Помощь сваім», а таксама расійскую кампанію «Дыстрыб'ютар» і «Авіон». Гэта высветлілі беларускі расследавальніцкі цэнтр, рабочы рух і кіберпартызаны. Талмин Медикал у Беларусі ўзначальвае былы вайсковы доктар Олег Бобрык. Амаль палову акцыяў кампаніі трымаюць былы службовец беларускага МУЗ Юрый Кудзін і беларускі бізнесовец Мікалай Чарнышоў. Апошні быў намеснікам дырэктара холдынгу «Энергаойл» Алексея Алексіна, які застаецца пад санкцыямі ЗША і Еўразвязу. Але кантрольны пакет Талмин Медикал мае зарэгістраваны ў Эстоніі New Century Golding. Яго мажарытарны ўласнік грамадзянін Эстонії Олег Саўченка. І гэта не адзіны ягоны бізнес з беларусамі ў Еўразвязе. Шакавальная навіна з Барысава. 71-гадовы мужчына памёр пасля 6 гадзінаў чакання дапамогі ў больнічным прыёмным пакоі. Трагедыя адбылася яшчэ 22 жніўня у барысаўскай больніцы нумар 2, але вядома пра яе стала не з навінаў, а з рэзананснага допісу ўнучкі памерлага ў соцсетцы Трэц. Здранцвенне рукі і дыхавіца. 71-гадовага Уладзіміра прывезлі ў барысаўскую больніцу нумар 2 з падазрэннем на інсульт ці інфаркт. Першасны агляд, рэнтген, кропельніца і яшчэ 6 гадзінаў у прыёмным пакоі без дапамогі. Нядбайства, якое каштуе жыцця, піша ўнучка мужчыны. Прыблізна 18:40. У дзядулі пайшла пена з рота, закаціліся вочы. Бацька і бабуля паднялі крык, патрабуючы дапамогі. Прыбылая рэанімацыйная брыгада адвезла дзядулю ў рэанімацыйнае аддзяленне, 5-й паверх. Выратаваць яго не ўдалося. У выніку прызначылі судова-медычнае ўскрыццё. Паводле аўтаркі допісу ўсё здарылася ў суботу 22 жніўня. Публікацыя ў Трэці набрала ўжо каля 250 тысячаў праглядаў і пад 600 каментароў. Сярод іх дзясяткі падобных трагічных гісторый пра беларускія лякарні. І толькі пасля розгаласу чыноўнікі паведамілі, што распачалі правяранне. Пра сітуацыю нам вядома. Прынятая пастанова аб стварэнні камісіі галоўнага ўпраўлення для высвятлення ўсіх абставінаў таго, што адбылося. Паводле гэтага факту праводзіцца службовае правяранне. Сітуацыя на кантролі. І літаральна на мінулым тыдні стала вядома пра 9 смерцяў беларусаў пасля ўводу нестэрыльнага прэпарату падчас аперацыяў на сэрцы. Адпаведныя дакументы атрымаў Белпол. Адбывалася гэта са студзеня па сакавік у Берасці і Менску. Але берасцейская больніца не звярнулася ў санстанцыю пасля шэрагу заражэнняў, а Мінздароўя публічна так і не паведаміла пра смерць пацыентаў. Здесь очень, скорее всего, это мое предположение больше, что здесь очень сильно сработала особенность Беларуси, потому что у нас криминализованы даже врачебные ошибки и даже осложнения. Соответственно, первая естественная реакция клиники
попытаться это решить своими силами, не выносить ссоры из избы, потому что даже если это прочие обстоятельств, виноватым будешь ты, даже если это не было твоей вины. А тым часам «Менская правда» распаўсюджвае новую, ананімную версію фатальнага здарэння ў Барысаве. Маўляў, відавочцы кажуць, што мужчыну насамрэч шпіталізавалі, а не пакінулі ў прыёмным пакоі на 6 гадзінаў. Што, праўда, удакладняюць. Варта дачакацца вынікаў афіцыйнага правярання. Марэся Собелсад. С 1 верасня ў Беларусі павысяць усе віды працоўных пенсіяў. Адпаведны указ падпісаў Лукашенко. У сярэднім падвышэнне мае скласці 5%. Датычыць яно пенсіяў паводле ўзросту, інваліднасці, за выслугу гадоў і ў сувязі са стратаю кармільца. Як паведамляе Міністэрства працы, сярэдняя пенсія паводле ўзросту пасля пераразліку складзе 1125 рублёў. Павышэнне закране больш за 2 мільёны 300 тысяч чалавек, як працоўных, гэтак і непрацоўных пенсіянераў. Гэта ўжо другое сёлетняе павышэнне. У лютым пенсіі павялічвалі на 10%. Пераразлік правядуць аўтаматычна, звяртацца для гэтага ў органы сацыяльнай абароны не трэба, а ніякіх паведамленняў таксама рассылацца не будзе. Сілавікі заявілі пра затрыманне рабаўніка ювелірнай крамы на праспекце Незалежнасці ў Менску. Мужчыну знялі з рэйсавага аўтобуса Менск-Санкт-Петербург папросту падчас руху ў Варшанскім раёне. Затрыманне праводзіла спецпадраздзяленне «Алмаз». Асобу ж злачынцы выявілі з дапамогаю генетычнай экспертызы знойдзеных следчымі рэчаў, у якіх адбывалася нападзенне. При скрупулезной работе, конечно, специалиста Государственного комитета судебных экспертиз в последующем установлен генотип 34-летнего гражданина Республики Беларусь мужчины. То есть именно таким образом была установлена личность преступника. Последние 2 года он находился на территории Российской Федерации, в частности в городе Москва. В мае месяце он прибыл в Республику Беларусь, ничем не занимался, нигде не был трудоустроен. И все это время он вынашивал намерение совершения преступления. Напад на ювелірную краму злачынца ў медычнай масцы, пагражаючая прадметам, падобным да пісталета, учыніў у мінулую пятніцу. Александр Копішаў адзначыў, што рабаўнік дбайна рыхтаваўся да злачынства. Загадзя некалькі разоў наведаў краму і спланаваў маршрут адыходу гэтак, каб не трапіць на камеры назірання. Перапранаўся і хаваўся ён на гарышчы аднаго з дамоў на вуліцы Каліноўскага. Пры затрыманні ў торбе мужчыны знайшлі ўсе выкрадзеныя каштоўнасці, сума якіх перавышае 400 тысяч рублёў. Скрадзенае канфіскавалі, завялі крымінальную справу за разбой. Злачынцу пагражае да 10 гадоў зняволення. Блізкае святло фараў або дзённыя хадавыя вагні падчас руху. Гэткае патрабаванне да кіроўцаў дзее з заўтрашняга дня і да 5 верасня. Пры гэтым адных габарытных вагнёў недастаткова. Звязаная часовая змена з традыцыйнай акцыяй ДАІ перад навучальным годам. Увага, дети! В дни проведения мероприятия в светлое время суток двигайтесь включенными дневными ходовыми огнями или ближним светом фар. Сотрудники госавтоинспекции проведут разъяснительную работу среди населения о правилах безопасного поведения, в особенности при передвижении на мотоциклах, велосипедах и средствах персональной мобильности. Также проконтролируют соблюдение правил дорожного движения как водителями, так и пешеходами. За няўключанае падчас руху святло кіроўца можа атрымаць папярэджанне або штраф. Максімальныя 3 базавыя велічыні. Сёння гэта 135 рублёў. Праблема дзіцячага траўматызму на дарогах застаецца вострай. Паводле звестак ДАІ з пачатку года ў Беларусі у дарожна-транспартавых здарэннях загінулі 16 непаўнагадовых. Яшчэ 245 атрымалі траўмы. У беларускіх крамах мусіць стаць больш айчынных тавараў. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю пастанавіла часова ўвесці нарматыў на іх долю ў асартыменце. Адпаведную пастанову ў ведамстве падпісалі 20 жніўня. У марах тлумачаць новы нарматыў неабходнасцю падтрымання беларускіх вытворцаў і эканамічнай бяспекай. Якім чынам патрабаванне будзе дастасоўвацца да гандлёвых сетак і як доўга будзе дзейнічаць, не ўдакладняецца. Паводле афіцыйных звестак, цяпер каля 54,5% тавараў, што прадаюцца ў Беларусі, айчыннай вытворчасці. Да канца года ўлады хочуць давесці іх долю да 58%.
Пры гэтым некаторыя беларускія харчы ўжо займаюць амаль 100% продажаў. Сярод іх яйкі, масла, мяса і цукар. Сярод нехарчовых тавараў доля айчынных значна меншая. Актыўней за ўсё беларусы набываюць айчынныя ювелірныя вырабы, мэблю і тэкстыль. Сёння ў цэнтры Варшавы прайшоў мітынг з патрабаваннямі паскорыць легалізацыю замежнікаў у Польшчы. Акцыю з афіцыйнага дазволу ўладаў правяла грамадская арганізацыя «Голас мігранта». З месца падзеі Кацярына Андрэева. Сёння на плошчы каля Мазавецкага ваяводскага ўраду сабраліся каля 200 чалавек. Яны выйшлі на мітынг, каб запатрабаваць ад уладаў паскарэння выдачы дакументаў на легалізацыю. Сярод удзельнікаў выхадцы з Украіны, Беларусі ды іншых краін. Арганізатары загадзя папярэдзілі ўдзельнікаў, што на акцыі не павінна быць палітычных лозунгаў, якія не датычаць тэмы. Таксама яны папрасілі не прыносіць з сабою ніякай нацыянальнай сімволікі, каб, цытата, не рабіць гэта сходам дыяспараў. Асноўнае наше патрабаванне – гэта адхіліць артыкул 100D, які проста несправядлівы да мігрантаў, які дыскрымінуе мігрантаў. І гэты артыкул, нагадаю, які прыпыняе тэрміны разгляду спраў па картам пабыту. Артыкул 100D быў уведзены ў адказ на хвалю міграцыі з Украіны пасля пачатку паўнамаштабнага ўварвання Расіі. Ён прыняты дзеля абароны інтарэсаў працаўнікоў канцылярыі, якія не паспявалі разглядаць заявы і мусілі несці адказнасць за зацягванне тэрмінаў. Цяпер пратэстоўцы патрабуюць павялічыць штат канцылярыі, каб працэдура займала менш часу. Нахожусь в Польше уже почти 13 лет. Я жена польского гражданина, мама польского гражданина, но мой юридический статус легализационный, он где-то между небом и землей. Уже несколько лет, я с 2023 года пытаюсь, первый раз я подала заявление на получение карты резидента Европейского Союза в декабре 2023 года, и вот я здесь, ничего не изменилось. Я сегодня здесь, потому что у моего друга, моего лучшего друга и моих друзей свадьба в Грузии сегодня. И, к сожалению, я не могу попасть на свадьбу своего хорошего друга, потому что у меня нет карты побыта. Моя основная проблема такая, как и всех белорусов, которые сюда пришли. Очень долго ждем карты, очень долго. Вот. Я сейчас уже должна получать вторую карту часового побыту, а первую мы ждали около года. Вторую подали на полгода раньше, и вот ждем, и еще конца не видно. 500 дзён, менавіта столькі некаторыя з удзельнікаў акцыі чакаюць рашэння ад уладаў, каб легальна жыць ды працаваць у Польшчы. Без дакументаў яны сутыкаюцца з тым, што не могуць адкрыць рахунак у банку, узяць крэдыт або арендаваць жытло. Частка з іх знаходзіцца ў вымушанай эміграцыі, бо на радзіме ім можа пагражаць небяспека. 1,5 года жизни на то, чтобы получить ответ, может что-то достаться или нет, помимо того, что забирает кучу времени, еще и вызывает гигантское количество тревоги. Я спадзяюся, что заўважыць наш голос, что услышаць людей, которые насамрэч плацяць у эканоміку Польши, что пачуюць людей, якія апынуліся ў цяжкай сітуацыі, якія так, мы эмігранты, але не мы выбіралі гэты лёс. У першым квартале 2026 года замежнікам у Польшчы выдалі 79 тысяч дазволаў на часовае і сталае пражыванне. Станоўчыя рашэнні былі прынятыя ў 87% выпадкаў. Пры гэтым апошнім часам колькасць станоўчых рашэнняў аб наданні беларусам міжнароднай абароны знізілася ў сувязі з больш пільным правяраннем заяваў. Кацярына Андрэева, Белсат. В аб'ектыве на сёння ўсё, болей навінаў у нашых сацыяльных сетках і на старонцы belsat.eu. Ну і інфармацыйны вечар працягваецца. Гаспадарства чакае студыя Белсат, якую сёння мы правядзем разам з Віталем Бабіным. Вітаю, Лукашенко віншуе украінцаў з днём незалежнасці, але адначасова заяўляе, што стаіць на фронце побач з Расіяй. Тым часам у Беларусі хлебам і соллю сустракаюць талібаў, а беларусы ў хуткім часе могуць паехаць у Паўночную Карэю без візы. Гэтыя тэмы ў нашым эфіры. Запрашаем. Ну і наконт Паўночнай Карэі наша традыцыйная апытанка літаральна праз момант.
нашым эфіры спадарства і традыцыйнае пытанне сёння, як ужо напавёў Валера, пра паўночную Карэю, куды ў хуткім часе можа зрабіцца бязвізавы ўезд для беларусаў. Ну і уласна, калі будзе гэта без віз, ці паедзеце, ёсць некалькі варыянтаў адказу. Так, гэта цікавы досвед, чаму б не, вось там і Рыжанкоў недавно з'ездзіў, вельмі хваліў. Не, гэта небяспечна, ёсць такі варыянт. І ёсць таксама варыянты, што гэта мне не цікава, таму неважна, як там і што з гэтым безвізам. Ну і ёсць такі варыянт, дзе ўзяць грошы ўвогуле на паездкі, ці то ў КНДР, ці хаця б там суседні горад, тому што жыццё такое цяжкае, што ну не да падарожжа. Калі ласка, спадарства, галасуйце, калі варыянтаў недастаткова, то пішыце каментары. Гэтую тэму яшчэ абмяркуем у сённяшняй студыі Белсат. Зрэшты, сёння наша паўднёвая суседка Украіна адзначае дзень незалежнасці, і з урачыстай нагоды не толькі ў самой Украіне, але і ў Варшаве адбываюцца святочныя падзеі. А з намі на сувязі з замкавай плошчы ў польскай сталіцы наша карэспандэнтка Кацярына Андрэева, якой мы і перадаем слово. Кацярына, добрый вечар, калі ласка. Добрый вечер, коллеги. Мы находимся на замкавай плошчы ў Варшаве, дзе проста цяпер адбываецца святкаванне Дня незалежнасці Украіны. Некалькі тысяч чалавек сабраліся на святочны канцэрт. Мы бачым, што такі агульны лозунг, пад якім адбываецца святкаванне, гэта незалежнасць наша супольная. Маецца на ўвазе супольная незалежнасць Украіны і Польшчы, якія гістарычна звязаныя між сабою. Але таксама ў натоўпе можна заўважыць і бел-чырвона-белыя сцягі. Гэта значыць, што тут прысутныя беларусы, для якіх гэтае свята таксама значыць шмат. І пагаварыць пра тое, чаму беларусы прыйшлі, каб адсвяткаваць Дзень незалежнасці разам з украінцамі, мы папрасілі беларускага журналіста Змітра Галко. Зміцер, добрый вечар. Бачым таксама на вашай цішотцы такі цікавы надпіс. Можете показаць яго нашим гледачам, калі ласка, і патлумачыць, што гэта значыць, чаму вы сёння тут? Это слоган, які я придумаў, і натхніў мяне слоган 20-го году «Беларус, беларусу, беларус». Ён перакладаецца як «Сусед, суседу, сусед». Читаецца як «Сунцят, сунцядові, сунцят». Гэта у колерах польскага сцягу, украінскага і беларускага. А што для вас асабіста значыць незалежнасць Украіны, асабліва сёння, калі мы з вами не можам, на жаль, святкаваць дні незалежнасці нашай краіны, Беларусі, на радзіме, а знаходзімся тут? Для мяне незалежнасць Украіны, а сапраўдная незалежнасць Украіны наступіць, калі Украіна пераможа. Гэта дзверы, адчыненыя дзверы для нас, для павернення дамоў, у першую чаргу. А яшчэ тут зараз, на вялікі жаль, Расія фактычна адкрыла другі фронт у Польшы, сеячы агрэсію і нянавісць да мігрантаў. Гэта было на пачатку да украінцаў, але цяпер ужо даўно не толькі да украінцаў, да беларусаў таксама. І з гэтым нешта рабіць трэба. Ну, і я думаю, што людзі выйшлі з беларускімі сцягамі, таксама бачу, каб паказаць, што грамадства гэтага не прымае, што няма такой маўклівай большасці, яка ухваляе гэтую агрэсію, ксенафобію. Сапраўды, людзі выйшлі, каб паказаць еднасць нашых народаў супраць расійскай агрэсіі. Бачым, што ёсць удзельнікі з бел-чырвона-белымі сцягамі, і зараз мы з імі паразмаўляем таксама. Просім трошкі ўвагі. Таксама выбачаюся, калі ласка, бачыце вельмі шмат людзей, таму што шмат ахвотных паглядзець вось менавіта з гэтай кропкі, з якой адкрываецца найбольш такая прыгожая карцінка на сцягі, на сцэну. Добрый вечар. Добрый вечар. Вы прыйшлі з нашым нацыянальным сцягам сёння. Што для беларусаў тут, якія жывуць тут у Польшчы, значыць Дзень незалежнасці Украіны? Для мяне адчуванне такое складанае. Я разумею, што паколькі
для расейцаў незалежнасць Украіны нічога не каштуе, это азначае, што і незалежнасць Беларусі для іх нічога не каштуе таксама. Таму гэта агульнае нашае свята, агульная наша боль, наш боль. І мы тут, каб падтрымаць нашых добрых суседзяў, не буду казаць нашых братоў, нашых суседзяў добрых. Дай Бог, каб яны нас прабачылі калісьці вось за гэтую здраду нашай дзяржавы, за гэтую ганьбу. Сёння мы тут з болем, з падтрымкай, з адчуваннем таго, што гэта наша агульная віна. Неяк так. Дзякуй вялікі, дзякуй за гэты адказ. Мы бачым, што сапраўды ёсць неабыякавыя беларусы, якія прыйшлі сёння, каб падтрымаць Украіну. Наперадзе чакаецца выступленне украінскіх ды польскіх зорак, прамовы ды выступы. Таксама чакаецца, што і беларускія дэмакратычныя сілы пазней далучацца да святкавання. Ну а мы будзем назіраць за падзеямі на месцы. Заставайцеся з Белсатам. Перадаю слова студыі. Дзякуй вялікая, Кацярына, за гэтыя падрабязнасці. Кацярына Андрэева, корэспандэнтка Белсату, была з замкавай плошчы ў Варшаве з намі на відэа сувязі. Зрэшты, з днём незалежнасці народ Украіны павіншавалі таксама Александр Лукашенко і Святлана Ціхановская. Лукашенко выказаў спадзеў, што Менск і Кіеў, нягледзячы на геапалітычныя ўзрушэнні, адновяць узаемавыгадную супрацу на прынцыпах даверу, павагі і раўнапраўя. Вяршыня папросту крывадушша. Тым часам Святлана Ціхановская нагадала, што якраз Лукашенко аддаў Расіі тэрыторыю Беларусі для нападу на Украіну. У той час, як народ Беларусі дапамагае сваім паўднёвым суседзям. Добраахвотнікі ваююць за Украіну, партызаны спынялі расійскія вайсковыя эшалоны, а валанцёры збіраюць дапамогу для украінцаў. Давайте паглядзім, наколькі розныя вось гэтыя віншаванні. Гістарычныя лёсы беларускага і украінскага народаў цесна пераплеценыя. Нашыя нацыі звязваюць векавыя традыцыі, памяць пра агульныя перамогі і цяжкія выпрабаванні. Гасцінная Беларусь заўсёды адкрытая для кожнага украінца, які прыходзіць з добрымі намерамі. Перамога Украіны адкрые шанец і для пераменаў у Беларусі. А вольная Беларусь стане гарантыяй таго, што пагроза з поўначы больш ніколі не прыйдзе на украінскую зямлю. Дарагія украінцы, я жадаю вам перамогі, справядлівага міру, вяртання ўсіх палонных і выкрадзеных дзяцей, вяртання вашых людзей дадому. Да эфіру долучаецца Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агентства «Позірк». Добрый вечер, спадар Александр. Дзякуем, што далучыліся да нас. Добрый вечер. Добрый вечер. Сапраўды назіралі за сённяшнім гэтым цынічным віншаваннем Лукашэнкі народу Украіны. Спадар Александр, навошта яму ўвогуле спатрэбілася віншаваць Украіну, улічваючы кантэкст, улічваючы тое, што супраць Украіны ён дзейнічае ў звязцы з Крамлём, ці ён сапраўды ў нейкай ступені спадзяецца на пасярэдніцтва у рэгуляванні гэтага будучага міру, як ужо ведаем, Лукашенко міратворац, ці ён не губляе надзей? Ну так, па-першае, гэта ў пэўнай ступені такі зварот прапагандысцкі. Заўважце, што калі Ціхановская звярнулася і канкрэтна да прэзідэнта Зеленскага і да народу, то Лукашенко падкрэслена, гэта заўжды у выпадках так званых недружалюбных краінаў ён звяртаецца на народу. Гэта, ведаеце, яшчэ такі савецкі ідэалагічны стэрэатып, што ёсць антынародны ўрад, і ёсць просты народ, які стогне там пад ярмом і гэтак далей. Насамрэч, гэта апісанне таго, што ў Беларусі адбываецца. Але тут не толькі гэта прапагандысцкая рыторыка. І, дарэчы, заўважце, у Ціхановскай зварот ён акцэнтаваны на сённяшнім дне, на добраахвотніках, якія ваююць. Яна згадвае пра рэйкавых партызанаў, пра тыя, хто сядзіць за падтрымку Украіны ў беларускіх турмах і гэтак далей. А Лукашэнку няма чаго казаць. І таму ён пра векавыя традыцыі, ён жа любіць успамінаць, што і карані ягоныя аднекуль з-пад Чарнігава, але пры гэтым, па вялікім рахунку, канешне, сорам і ганьба тое, што рэжым Лукашэнкі робіць сёння. Таму ён, так бы мовіць, сарамліва гэта замятае пад дыван. Ну і ёсць прагматычны чыннік у гэтых зваротах таксама, таму што
Вы маеце рацыю, ён трымае ў галаве магчымасць неяк уплішчыцца, па-першае, ў гэты мірны працэс, і, па-другое, паўдзельнічаць у пасляваеннай адбудове краіны. Таму што ён не выпадкова ў гэту Трампаву раду міру ў прыватнасці пабег Лукашенко, таму што яна мае на ўвазе потым займацца і вось гэтымі праблемамі аднаўлення Украіны, а там шмат будзе працы, і Лукашенко спадзяецца праслізнуць такім чынам, бо раней да гэтай шырокамаштабнай вайны вельмі выгадны вялікі гандаль быў у Беларусі з Украінай, і ён спадзяецца, што вось нейкім чынам яны забудуць, яны даруюць украінцы, і зноў пяройдзе супраца на прагматычныя рэйкі. Спадар Александр, ну, як вядома, няма таго, што раньш было, і цяжка тут устрымацца ад паралелі з гэтым жаданнем перагарнуць старонку, як у дачыненнях з Украінаю, гэтак і ў дачыненнях уласна з беларусамі. Лукашенко ж таксама ім кажа, гэта ўсё можна забыць, вы да нас там прыпаўзёце і будзеце далей вось нашай кармавой базай. Нічога страшнага не адбылося, нікога не забівалі, нікога ў турмах не садзілі, і як бы і давайте перагарнем старонку. Вось гэта, паслухайце, я вось часам думаю, вот як патлумачыць гэту неадэкватнасць Лукашэнкі ў жаданні перагарнуць старонку там, дзе ў прынцыпе немагчыма гэта зрабіць. І вось я думаю, ці гэта неадэкватнасць сапраўды, альбо ўсё-такі у нейкім сэнсе Лукашенко больш рэалістычны, чым мы з вами, а мы такія рамантычныя і думаем пра тое, што ну вось ёсць добро, ёсць зло, і в прынцыпе нельга са злом дамовіцца, перагарнуць старонку. Як вы лічыце? Гэта тут пытанне вот рамантызму, не рамантызму, прагматычнасці палітычнай? Альбо неадэкватна? Ну, Тут важна падкрэсліць, што Лукашенко мае на ўвазе, што перагарнуць старонку трэба на ягоных умовах. Ён жа не кажа, што я тут здыму крымінальны пераслед, выпушчу ўсіх з турмаў, пашпарты дазволю афармляць за мяжой, ну, ўсю гэту дыскрымінацыю палітычных праціўнікаў адмяніць. Пра гэта ж ён не кажа. Для яго перагарнуць старонку — это сапраўды паўзіце на каленях, звяртайцеся ў гэтую камісію сумна вядомую і гэтак далей. І я думаю, што няшмат знойдзецца ахвотнікаў з ліку такіх перакананых праціўнікаў рэжыму, якія на такіх умовах згодзяцца перагарнуць старонку. З іншага боку, вы маеце рацыю ў тым, што, напэўна, спадзявацца на тое, што ў нейкі момант будзе новы рэвалюцыйны ўздым, і вось тая ж палітычная эміграцыя на кані ці на белых джипах вернецца ў Беларусь, ну, гэта таксама не вельмі імаверны на сёння сцэнар, хаця ўсялякія катаклізмы здараюцца ў гісторыі. Таму, канешне, ў перспектыве ўсё адно, калі глядзець там на шмат гадоў наперад, то нейкае зрастанне беларускай нацыі яно мусіць адбыцца, і тут з аднаго боку важна, каб не былі забытыя і злачынствы, і адказалі тыя, хто вінаваты ў гэтых злачынствах, а з іншага боку, каб усё ж такі знайшлі агульную мову людзі з рознымі палітычнымі поглядамі, каб разам можна было будаваць лепшую Беларусь. Лукашенко кажа пра мір ва ўкраіне, адначасова з тым заяўляе, што вакол саюзнай дзяржавы, ну, хоць і не ворагі, але ўсё-такі не вельмі прыемныя людзі. На прыёме у яго сёння быў губернатар Архангельскай вобласці Расіі Александр Цыбульскі, і з ім Лукашенко збіраецца развіваць і таваразварот, і супрацу ў самых розных сферах. Это пасажырская, рабочая тэхніка, ліфтабудаванне, сельская гаспадарка, а таксама адукацыя і навука. І паміж абмеркаваннямі вось гэтага партнёрства Лукашенко нагадаў Цыбульскаму і пра ролю Беларусі для Расіі ў цэлым. Давайте паслухаем і пазней вернемся, каб абмеркаваць. К счастью и несчастью, наши возможности в последнее время возросли в направлении России. Нам сегодня приходится вместе с вами быть на фронте, никуда от этого не деться. Поэтому значение Беларуси в связи с теми событиями, которые происходят вокруг нас, возрастают. Мы знаем свою роль, которую надо сыграть нам в этом мире. И
это во многом будет зависеть, успешность этой роли будет зависеть от того, каковы будут отношения у нас с Российской Федерацией. Пока все идет нормально, нам удается здесь и предупреждать, и сдерживать потенциальных наших противников, скажем так, не врагов, пока противников. Они понимают, что мы не спим здесь, а если и спим, то видим то, что мы должны видеть. Спадар Александр Лукашенко стрымлівае праціўнікаў і амаль што ворагаў вось гэтымі віншаваннямі з Днём Незалежнасці. Ці як вось гэтую тыраду Лукашэнкі ацэньваць? Ён хоча прадаць расейцам, што я тут загуліваю для того, каб не кінуліся, ці што? Ну, ведаеце, гэта ягоны стыль, ягоная дыпламатыя казаць кожнай аўдыторыі, кожнаму суразмоўцу тое, што яму лье бальзам на душу. Вось мы бачым, што з украінцамі ён пра мір, вось я які добры, хоць да раны мяне прыкладай, любіце мяне, рабіце міратворцам і гэтак далей. Векавыя традыцыі, там усё такое, карані з-пад Чарнігава. А што тычыцца вось гэтага сустрэчы з гэтым губернатарам і ўвогуле з расійскімі нейкімі прадстаўнікамі, то тут, бачыце, я заўважыў, што лексіка якая, мы на вайне, маўляў, я з вамі ў адным акопе. То бок тут уже ён падкрэслівае, што ён менавіта хаўруснік Расіі. Ну і зноў жа, акрамя рыторыкі, акрамя таго, каб спадабацца рускім, тут ёсць і прагматычны момант, таму што сапраўды на вайне вось Лукашенко і рэжым пачалі добра зарабляць, пастаўляючы ў Расію розныя вырабы там і кампаненты для вайсковай тэхнікі, для таго, каб забіваць украінцаў, і ён дзейнічае тут паводле прынцыпу грошы не пахнуць. Бачыце, украінцам міралюбівыя словы, а рускім пра тое, што я магу вам яшчэ болей, ну я сваімі словамі пераказваю сутнасць, яшчэ болей прылад для забойства магу паставіць тых жа украінцаў. Ну і акрамя гэтых абяцанкаў яшчэ і ордэны дружбы народаў, які ён сёння раздаваў Мішусціну, Мантураву. Ну, вось гэта таксама лягае у вось гэтай елейныя прамовы кожнаму, якія больш прыемныя. Ну, так, гэта таксама жаданне, вось, як Трамп яму там запінкі дорыць, так ён гэтыя нейкія значкі рускім таксама раздае. Ну, але я думаю, што той самы Мішусцін, ён чалавек прагматычны, ён умее лічыць грошы, і наўрад ці за такія нейкія бліскучыя цацкі ён дасць болей крэдытаў, умоўна кажучы, Беларусі. В кожным разе на расійскім рынку для беларускай прадукцыі ўзнікаюць усё большыя праблемы, і я думаю, што Расія выбірае прагматычна. Тое, што і трэба для вайны, яна бярэ. А вось у цывільнай сферы, наколькі я ведаю, кітайскія тавары выціскаюць беларускую прадукцыю з расійскага рынку, і тут дзеля братэрскай любві не будуць расійскія нейкія суб'екты гаспадарання аддаваць перавагу беларускай прадукцыі, калі кітайцы пастаўляюць нешта танней і лепшай якасці. Працягваецца гэтае эканамічнае ўзмацненне супрацы з Расіяй і з Кітаем, але не толькі з КНДР, у тым ліку і хутка беларусы здолеюць наведаць яшчэ адну краіну без візы, уласна, Паўночную Карэю. Грамадзяне КНДР таксама атрымаюць магчымасць прыехаць да нас у Беларусі без візы. І пра гэткія намеры паведаміў міністр замежных спраў Максім Рыжанкоў, які толькі што вярнуўся з адпачынку, што правёў у КНДР. Дакумент аб узаемным скасаванні візаў паміж Беларусю і КНДР ужо гатовы, яго засталося толькі падпісаць. І бакі зробяць гэта найбліжэйшым часам. Гэтак у эфіры первага інфармацыйнага запэўніў Рыжанкоў. Маўляў, падчас свайго адпачынку ў КНДР у яго адбылася працоўная сустрэча з міністрам замежных справаў гэтай краіны. Ну і акрамя таго, Рыжанкоў падзяліўся ўражаннямі ад свайго адпачынку, маўляў, цікава паглядзець не толькі Пхеньян, але і вядомы курорт Уансан, Кальма, вадаспады, невялікія вёсачкі. Паводле Рыжанкова там усё акуратненька, дагледжана, усё працуе. Уезд у Паўночную Карэю наведаў Александр Лукашенко па вяртанні на радзіму. Ён таксама казаў пра бязвіз і загадаў да 1 жніўня адкрыць у Пхеньяне беларускую амбасаду.
Пакуль што, спадар Александра, не бачым мы нейкіх навінаў адносна адкрыцця такіх дыпламатычных прадстаўніцтваў, а разам з тым вось гэты бязвіз ці сапраўды ён патрэбны беларусам, наколькі гэта ўвогуле практычны такі ход, ці хтосьці захоча туды паехаць. З іншага боку, ведаем, што карэйцы прыязджаюць да нас і працуюць у нас. Ну так. Прыязджаюць, таму што працоўная сіла патрэбна. Калі казаць пра гэты безвіз, то, ведаеце, я так і уяўляю, як масава беларусы падскокваюць ад радасці да столі. Ну, вы разумееце, што я гэта іранічна кажу, таму што не кінуцца надта скарыстацца гэтым безвізам. Я думаю, што спадару Рыжанкову проста, як і ягоны шэф Лукашенко, часта займаецца такім палітычным турызмам і робіць выгляд, калі ляціць там куды-небудзь у Эміраты ці яшчэ, што між іншым ён яшчэ і вырашае нейкія працоўныя пытанні. Так і тут фактычна паехаў у адпачынак, але трэба паказаць, што ён клапоціцца пра дзяржаўныя інтарэсы, і вось пра гэты безвіз. Ён піярыць гэту сваю сустрэчу і падрыхтоўку рашэння. Ну, можа, хоча, каб камандзіровачныя яму за гэта заплацілі, не ведаю. Па сутнасці, ведаеце, з аднаго боку, Карэя сапраўды, Паўночная Карэя, натуральна, пачала гэты кірунак развіваць, але тут і хочацца і колецца. Ім патрэбна валюта. Яны вось зрабілі, вы згадывалі гэты курорт, я чытаў на 20 000 наведнікаў разлічаны. І ён цяпер пусты, мяркуючы па ўсім. Таму яны адусюль хочуць наскрэпсці гэтых турыстаў, ну, найлепей з ідэйна блізкіх краінаў. Летась, напрыклад, 7 000 расійцаў туды прыехала у Паўночную Карэю. Але, бачыце, нават расійцы не могуць гэты курорт запоўніць. Я думаю, што калі знойдзецца там некалькі дзесяткаў беларусаў, ахвотнікаў, то яны такую праблему не вырашаць. Так што тут болей паказухі, чым сапраўды нейкага рэальнага эфекту. Ну, альбо все-таки безвіз, хутчэй найперш для меркаваных гастарбайтараў якраз КНДР. Між тым, калі працягваць гэтую тэму дыпламатычнага прарыву, не ведаю, колькі там дзвюкосцяў можна паставіць у гэтым, нельга не згадаць і тое, што Беларусь з афіцыйным візітам наведвае таксама і дэлегацыя з Афганістану. Акрамя чыноўнікаў і кіраўнікоў прадпрыемства ў госці сустрэліся со сваімі былымі ідэалагічнымі і баявымі супернікамі, ветэранамі вайны ў Афганістане ў 80-х годах мінулага стагоддзя. Прычым беларускія воіны-інтэрнацыяналісты сустрэлі талібаў з хлебам соллю. Дэлегацыю Афганістану ў Беларусі узначальваюць міністр сельскай гаспадаркі, інтэграцыі і жывёлагадоўлі Амауля Амары, а таксама намеснік міністра прамысловасці і гандлю гэтай краіны. У нас яны сустрэліся са сваімі беларускімі калегамі. Акрамя таго, талібы ўжо наведалі шэраг беларускіх прадпрыемстваў, у тым ліку Менскі трактарны завод «БелАЗ», дзе іх зацікавілі кар'ерныя самасвалы, якія Афганістан можа выкарыстоўваць пры здабычы каштоўных выкапняў. Візіт талібаў у Беларусь распачаўся 21 жніўня з наведвання слуцкага сыраробнага камбінату. Спадар Александр, ну, калі з Паўночнай Карэі мы вызначыліся, што гэта гастарбайтары могуць быць цікавыя для нас, то вось калі разважаць пра талібаў, ну, што там, гераін, паранджы, чым яшчэ цікавы Талібан можа быць для Беларусі? Ну, глядзіце, вось вы пералічылі, хто быў у складзе дэлегацыі, якія яны наведалі прадпрыемствы. Мне здаецца, што ў талібаў найперш тут прагматычны інтарэс, а беларускі бок бачыць, што паколькі там краіна такая, што надта выбару няма, то і беларускі тавар туды можа пайсці. Тыя ж трактары, тыя ж «БелАЗы», яны былі на «БелАЗе», іх цікавяць кар'ерныя самасвалы, а таксама, што важна, пытанне інвестыцый. Ну, вось цікава паглядзець. Канешне, беларускія ўлады многа дурных інвестыцый робяць. Калі яны яшчэ захочуць туды ўкладаць грошы, то гэта будзе чарговы авантурны, мякка кажучы, крок. І я звярнуў яшчэ на што ўвагу. Вось у Слуцку на гэтым сыраробным камбінаце там жанчына паказвала узоры прадукцыі, і на гэтым фота бачна, як касавурацца на яе гэтыя госці, таму што
у Афганістане пры цяперашняй уладзе жанчына дыскрымінаваная, каб яна без хусткі звярталася да мужчын, гэта просто нешта жахлівае такое. Відаць, яны ледзь трывалі такое нахабства, так бы мовіць, з іх гледзішча. Я звярнуў увагу, што беларускія дзяржаўныя медыі ўсё ж такі сароміліся трошкі шырока так піярыць гэты візіт, таму што надта адыёзны рэжым, нават па беларускіх мерках. Тым болей, што глядзіце, у Беларусі год жанчыны, а там жанчыну сказаць, што дыскрымінуюць, гэта нічого не сказаць. Яе проста за чалавека там не лічаць. Ну, вельмі смешна, яшчэ камічна нават выглядае пра тое ж, як беларусаў пачкамі залічваюць у экстрэмісты-тэрарысты і выганяюць з краіны, а да сябе запрашаюць, тут без ніякіх сумневаў, тэрарыстаў. Калі можна, за 20 секунд яшчэ караценькае пытанне, адказ секунд на 20. Лукашенко, ці можа тут мець спадзеў і тут пабыць таким докам, знаўцам, который можа прадаць свае веды? Вось талібы недавно запросили США вернуться назад у Афганистан. Ці можа Лукашенко паспрабаваць ім там ці за гераін, ці за штосьці яшчэ прадаць сваю ролю такога перамоўцы і знаўцы Трампа? Наконт гераіну тут тонкае пытанне, я нічога не ведаю, але я звярнуў увагу, што талібы на фінансавыя тэмы таксама вялі перамовы, і ў звязку з тым, што яны пад санкцыямі і не могуць разлікі вольна рабіць, то я не выключаю, што як і ў выпадку з М'янмай, няма калі падрабязна расказваць, але там былі расследаванні, якія паказалі, што проста самалётам грошы маглі перавозіцца. Можа, на гэтай глебе таксама знойдуць агульную мову і з Талібанам. І пра гэта ўсё ў наступных нашых размовах. Дзякую вам за сённяшнюю. Я спадарству нагадаю, Александр Класкоўскі, палітычны аналітык, інфармацыйнае агенцтва «Позірк» быў з намі на відэасувязі. Тым часам Расія пачала серыю дыверсіяў на зброевых заводах у Еўропе. Дзеля гэтых мэтаў Крэмль вярбуе чальцоў мясцовых бандыцкіх груповак, а ўжо тыя раздаюць заданні выпадковым рэкрутам, паведамляе выданне The Telegraph са спасылкай на крыніцу ў заходніх спецслужбах. У дзень 77-годдзя НАТО разважаем разам, наколькі Паўночна-Атлантычны альянс сёння здольны гарантаваць бяспеку сваіх удзельнікаў ва ўмовах расійскай пагрозы. Глядзіце размову нашага журналіста Алеся Сіліша з прафесарам Брусельскага свабоднага універсітэту Тонгфі Кімам. Расійская і беларуская прапаганда ўвесь час паказвае НАТО як агрэсіўны блок, які нібыта пагражае у тым ліку Расіі і Беларусі. Але мы тут на захадзе добра ведаем, што Паўночна-Атлантычны альянс першапачаткова ствараўся як абарончы саюз, каб стрымліваць магчымую агрэсію з боку трэціх краінаў і абараняць сваіх удзельнікаў. Раскажыце, калі ласка, пра гэта больш падрабязна. Па-першае, паводле сваёй задумы НАТО гэта абарончы альянс. Асноўныя абавязанні паводле дамовы, напрыклад, артыкул 5, датычыць абароны чальцоў альянсу ў выпадку нападу на аднаго з іх з боку вонкавага суб'екту. Пры гэтым НАТО не абавязвае сваіх чальцоў далучацца да вайны, распачатай адным з чальцоў альянсу. Такім чынам, НАТО не прызначана для наступальных мэтаў і паводле сваёй сутнасці ёсць абарончым альянсам. Вядома, гэта не азначае, што НАТО ніколі не праводзіла наступальных дзеянняў за межамі тэрыторый сваіх чальцоў, напрыклад, у Косаве ці Лівіі. Такім чынам, НАТО таксама часам удзельнічае ў наступальных аперацыях. Але ў цэлым асноўная мэта НАТО абарончая. Гэта, напрыклад, было відаць падчас уварвання ЗША ў Ірак у 2003 годзе. Унутры НАТО адбывалася шырокая дыскусія. І ўрэшце, нягледзячы на тое, што краіны-чальцы НАТО вядома удзельнічалі ў аперацыях, чалецтва ў НАТО не абавязвала іх уступаць у гэтую вайну. І цяпер, падчас вайны паміж ЗША і Іранам, краіны-чальцы НАТО таксама, паводле дамовы, не абавязаны ўступаць у вайну. Чаму ж тады Расія прадстаўляе НАТО як агрэсіўны блок? Бо НАТО аслабляе перамоўныя пазіцыі Расіі. Калі еўрапейскія краіны маюць эфектыўную абарону, Расія не можа запалохваць гэтыя краіны або прымушаць іх да чагосьці. Гэта сапраўды змяншае перамоўныя рычагі Расіі, але аслабленне перамоўных пазіцыяў Расіі гэта не тое самае, што спробы НАТО заваяваць Расію або напасці на яе. Такім чынам, у цэлым НАТО гэта абарончы альянс.
Самы вядомы артыкул паўночна-атлантычнай дамовы 5. Напад на аднаго з саюзнікаў разглядаецца як напад на ўвесь альянс. Ужо сёння Расія чыніць шматлікія правакацыі супраць краінаў НАТО. Але наколькі надзейна, на ваш погляд, 5 артыкул спрацаваў бы, калі б гэтыя правакацыі ператварыліся ў адкрытую агрэсію. Напрыклад, Расія увела б войскі ў адну з краінаў Балтыі або нанесла па ёй ракетныя ўдары. Ці сапраўды ўсе саюзнікі былі б гатовыя уступіць у вайну? Ніхто загадзя не ведае адказу на гэтае пытанне, бо артыкул 5 насамрэч не азначае аўтаматычнага абвяшчэння вайны дзяржавамі-чальцамі НАТО. Так, ён прадугледжвае магчымасць выкарыстання ўзброенай сілы ў адказ на вонкавы напад. Але дзяржавы-чальцы НАТО могуць самі выбіраць, якім чынам дапамагчы ахвяры нападу. Таму формы дапамогі з боку розных дзяржаваў-чальцоў НАТО, верагодна, будуць адрознівацца. Што адбудзецца, калі, напрыклад, Расія сапраўды нападзе на адну з балтыйскіх дзяржаваў? Я думаю, што ў такім выпадку кожная дзяржава-чалец НАТО павінна будзе сама вырашыць, як рэагаваць. Дазвольце мне спачатку сказаць пра еўрапейскія краіны. Я думаю, што на іх будзе вельмі моцны ціск, каб яны ўступілі ў барацьбу. Бо калі яны гэтага не зробяць і фактычна здрадзяць свайму саюзніку, пазней, пасля агрэсіі, у іх узнікнуць вельмі сур'ёзныя праблемы з рэпутацыяй. Акрамя таго, калі яны не будуць змагацца і НАТО не здолее абараніць свайго чальца, НАТО, магчыма, і працягне фармальна існаваць, але стане бескарысным. І гэта будзе велізарнай праблемай, бо, як я ўжо казаў, вайсковыя альянсы абараняюць перамоўныя пазіцыі сваіх чальцоў. Калі НАТО стане бескарысным, гэта еўрапейскія краіны стануць уразлівымі перад ціскам Расіі або іншых вонкавых агрэсараў. Амбасадар Украіны ў Вялікай Брытаніі, былы галоўнакамандуючы ЗСУ Валерый Залужны, нядаўна заявіў, што каля 12 гадоў асабіста працаваў над пераходам Украіны на стандарты НАТО, і штогод чуў казкі пра хуткае далучэнне краіны да альянсу. Ён зрабіў катэгарычную выснову: на жаль, мы ніколі ў яго не ўступім. Як вы пракаментуеце гэтыя словы Валерыя Залужнага? Ці ёсць усё ж такі ва Ўкраіны шансы ўступіць у НАТО хаця б пасля заканчэння вайны з Расіяй? Па-першае, я сказаў бы, ніколі не гавары ніколі, ніхто не ведае, што можа адбыцца. Але пры гэтым я сапраўды думаю, што шансы Украіны на ўваход у НАТО, прынамсі, у аглядальнай будучыні, верагодна, даволі малыя. Аднак, на мой погляд, вельмі шмат залежыць ад выніку расійска-украінскай вайны. Можна меркаваць, што пасля вайны Украіна будзе мець больш шансаў увайсці ў НАТО, але гэта сапраўды залежыць ад таго, чым скончыцца вайна. Калі будзе ўсталяваны трывалы мір і не застанецца нявырашаных спрэчак, гэта значна спросціць сітуацыю. Калі будзе падпісанае замірэнне з выразна вызначанай лініяй кантролю, гэта таксама патэнцыйна можа спрыяць чалецтву Украіны ў НАТО, калі умовы дамовы будуць сфармуляваны адпаведным чынам. А калі застанецца нявырашаная спрэчка, якая будзе ствараць высокую рызыку эскалацыю ў будучыні, тады краінам-чальцам НАТО будзе вельмі цяжка прыняць Украіну. Расія размясціла на тэрыторыі Беларусі свае мабільныя пускавыя ўстаноўкі ракетнага комплексу «Арэшнік». Гэтыя балістычныя ракеты сярэдняй далёкасці могуць несці як звычайныя, так і ядравыя боегалоўкі. Цяпер расійскія пускавыя ўстаноўкі стаяць літаральна на мяжы з краінамі НАТО. Ці змяняе гэта, на ваш погляд, сітуацыю з бяспекаю на ўсходнім флангу альянсу? Мяркую, што так, гэта змяняе сітуацыю. Я не эксперт у гэтай тэме, але мяркую, што пэўныя змены адбываюцца. Аднак я сумняваюся, што гэта цалкам змяняе сітуацыю, бо Расія магла б выкарыстоўваць гэтыя ракеты і са сваёй уласнай тэрыторыі, у тым ліку з Калінінградскай вобласці. Таму я не ўпэўнены, што вайсковая сітуацыя змянілася настолькі істотна, але гэта мае вельмі значныя палітычныя і стратэгічныя наступствы. З пункту гледжання саюзнікаў з НАТО, калі Беларусь усё больш інтэгруецца ў расійскую структуру вайсковага камандавання або ударную інфраструктуру, гэта стварае большую нявызначанасць. Акрамя таго, краінам-чальцам НАТО робіцца цяжэй разглядаць Беларусь як бок, што не ўдзельнічае ў вайне, калі, напрыклад, ракета будзе запушчаная з беларускай тэрыторыі. Такім чынам, гэта павялічвае рызыку ўцягвання Беларусі ў канфлікт паміж НАТО і Расіяй. Гэта відавочна супярэчыць нацыянальным інтарэсам Беларусі. Але, вядома, нацыянальныя інтарэсы не адзіны фактар, які вызначае вонкавую палітыку краіны, асабліва пры аўтарытарным рэжыме. Таму, мяркую, ўсё залежыць ад балансу паміж залежнасцю Лукашэнкі ад Пуціна і залежнасцю Пуціна ад Лукашэнкі, а таксама ад таго, што выгадна кіраўніцтву Беларусі.
Вы аўтар кнігі «Прапанова ў сферы бяспекі. Рынкавая тэорыя вайсковых альянсаў», у якой аналізуеце, што вызначае моц і эфектыўнасць вайсковых альянсаў. Калі ўжыць гэтую тэорыю да НАТО і арганізацыі дагавору аб калектыўнай бяспецы на нашай мове АДКБ, вайсковага альянсу на чале з Расіяй, ці можна пагадзіцца з меркаваннем, што АДКБ не здольная даць сваім чальцам такія ж надзейныя гарантыі бяспекі, як НАТО? Ці сапраўды гэта так і чаму? Па-першае, магчыма, не зусім справядліва параўноўваць АДКБ ці любы іншы альянс з НАТО, бо НАТО вельмі асаблівы выпадак. Магчыма, гэта самы паспяховы альянс у гісторыі, як з пункту гледжання яго магчымасцяў, так і ўзроўню палітычнай стратэгічнай інтэграцыі. Таму ніводзін альянс не можа параўнацца з НАТО. Але пры гэтым, я думаю, АДКБ таксама сутыкнулася са стратай даверу да сябе. Сама Расія страціла свой вайсковы прэстыж, бо дагэтуль не здолела перамагчы Украіну. АДКБ, дарэчы, у вельмі значнай ступені кіруецца Расіяй і вельмі моцна ад яе залежыць. Значна больш, чым НАТО залежыць ад Злучаных Штатаў. Таму, калі прэстыж Расіі падае, давер да самой АДКБ таксама зніжаецца. Акрамя таго, АДКБ фактычна не дапамагла Арменіі ў 2022 годзе, калі Азербайджан атакаваў не проста спрэчную тэрыторыю, а міжнародна прызнаную тэрыторыю Арменіі. АДКБ мусіла падтрымаць Арменію, але гэтага не зрабіла, у асноўным праз рашэнне Расіі. Я думаю, што няздольнасць АДКБ дапамагчы Арменіі ў гэтай сітуацыі сапраўды моцна падарвала давер да гэтай арганізацыі. Пры гэтым, мяркую, АДКБ ўсё яшчэ можа быць карысна ў іншым сэнсе. У тым жа 2022 годзе АДКБ вельмі аператыўна аказала дапамогу кіраўніку адной з дзяржаваў-чальцоў. У Казахстане ўзнікла ўнутраная нестабільнасць, кіраваная супраць прэзідэнта, пасля чаго АДКБ вельмі хутка ўмяшалася. Але гэта была не абарона ад вонкавага ворага. Гаворка ішла пра унутраную нестабільнасць. Таму я думаю, што АДКБ, безумоўна, выклікае значна менш даверу як альянс калектыўнай абароны ў параўнанні з НАТО. Але, магчыма, гэта зручны механізм для гарантавання бяспекі рэжыму, асабліва для аўтарытарных лідараў. Ну а мы пераходзім да нашай сталай рубрыкі «Навіны рэгіёнаў», якую мы рыхтуем разам з рэдакцыяй БГ Медыа і пачынаем яе з сітуацыі ў аграгарадку Жамчужны ў Баранавіцкім раёне. У межах падрыхтоўкі аграгарадку да дажынак у адным з падворкаў паклалі новы асфальт. Але нешта пайшло не так, і пры першым жа моцным дажджы гэты двор затапіла. І мясцовыя жыхары пішуць, што гэткія басейны стаяць па ўсіх вуліцах. Абласныя дажынкі, на якія чакаюць каля 10 000 чалавек, пройдуць у Жамчужным 5 верасня. На Жамчужном перед дожинками положили новый асфальт. А заодно и новый бассейн получился. Строители у нас, конечно, мастера. Вопросов нет. Как только это все принимать будет начальство, мне интересно. Молодцы, одним словом. Ну што ж, пераносімся у Мазыр, дзе мясцовыя жыхары ўступіліся за сталых людзей, якія прадаюць гародніну і садавіну са сваіх надзелаў. Каментары ў іхную абарону яны размясцілі пад сюжэтам мясцовага тэлеканалу пра незаконны гандаль з зямлей. У сюжэце быў паказаны рэйд кантрольных органаў на вуліцы Прытыцкага. Маўляў, гандляваць гароднінай і садавіной на асфальце, бардзюры або проста за аўтамабілю нельга. Трэба ісці на спецыяльна прызначанае месца і плаціць за яго. У каментарах пад сюжэтам мазырскага тэлеканалу людзі прапануюць пакінуць бабуль і дзядуляў у спакоі, а засяродзіцца на тых, хто займаецца перапродажам гародніны і садавіны і хто не хоча плаціць падаткі. Пры гэтым мазыряне прызнаюць, што вулічныя гандляры часта займаюць праходы і лепш бы ім было стаяць на рынку на адмыслова адведзеных месцах. А ў Віцебску на вуліцы Грыбаедова плануецца рэканструкцыя гістарычнага будынку канца 19 стагоддзя. Інвестар абяцае аднавіць помнік архітэктуры і адкрыць у ім апарт-гатэль, а на суседняй тэрыторыі спа-комплекс, рэстаран і трэнажорныя залы. Аднак месцічы раскрытыкавалі канцэпцыю, яны непакояцца, што праз маштабную камерцыйную забудову стары куток гораду страціць сваё гістарычнае аблічча.
Праект забудовы аб'екту з чырвонай цэглы, дзе апошнім часам месціліся дзіцячы садок і шынамантаж, уключае 10 двухузроўневых нумароў, масажныя кабінеты, альтанку і зарадкі для электрамабіляў. Мясцовыя жыхары ў сацыяльных сетках жартуюць пра перанасычанасць праекту, маўляў, у канцэпцыі яшчэ не стае аквапарку і планетарыю. Забудоўнік запэўнівае, што арыгінальныя ліштвы і карнізы будуць захаваныя, а на рэалізацыю спатрэбіцца да 2 гадоў. Выканаць прэтэнзіі і прапановы афіцыйна візбічы могуць падчас грамадскага абмеркавання да канца жніўня. Ну што ж, і напрыканцы вельмі караценька, мне не цікава ехаць у КНДР. Гэта адказ пераможца, 46%. Дзякуй вялікі вам, спадарства, за увагу, за тое, што былі з намі, ставім кропку. І за вашыя падабайкі, каментары. Гэта была студыя Белсат. Ну і для вас працавалі я, Валер Руселік, і мой непараўнальны калега Віталь Бабін. Да хуткай сустрэчы. Да хуткай сустрэчы, пакуль.